Гандлёвы дом на Базовой. Новый объект гандлю з'явіўся напярэдадні навагодніх святаў у сталіцы Полесья. Аб яго стварэнні паклапаціўся Белкапсаюз. На ўрачыстым адкрыцці гандлёвага дома пабывалі карэспандэнты навін. Больш за паўсотні пенчукоў прыехалі на вуліцу Базовую на ўрачыстае адкрыццё новага магазина. Чырвоная стужка перарэзана, і для жыхароў і гасцей горада расчыніў свае дзверы новы і прыгожы гандлёвы дом з сучаснай сістэмай самаабслугоўвання. І па традыцыі, як заведзена ў дзень адкрыцця, самому першаму пакупніку падарунак. Мы очень рады, что вы посетили наш магазин и ждем следующих покупок. Знакомьтесь с нашим ассортиментом, приходите и дай Бог вам здоровья. Спасибо большое. Я думаю, что еще не раз буду посещать этот магазин. Ассортимент магазина складаюць тавары айчыннай і замежнай вытворчасці. На гандлёвай плошчы больш за 800 квадратных метраў, іх тут прадстаўлены цэлы спектр. Ад гаспадарча-бытавых до будаўнічых і мэблі. Вообще, если вот что-нибудь надо в хозяйстве, все можно купить. Магазин большой, красивый. Мы много чего всего нашли. Короче, сейчас посмотрели, но, видимо, будем брать мебель. До адкрыцця гандлёвага дома на Базовой пінская спажывецкая кааперацыя ішла на працягу года. Для того, каб запланаванае стала магчымым, спатрэбілася поўнасцю рэканструяваць і абсталяваць былы склад, на што было затрачана 11 мільярдаў рублёў. В целом за 5 лет, надеюсь, что оборот здесь при этих скидках и при работе с покупателем в отношении скидок и при хорошей рекламе, мы его за 5 лет окупим. Гэта ўжо трэці аб'ект гандлю Белкапсаюза, што з'явіўся на Брэшчыне за апошнія паўгода. Два падобных у Драгічыне і Пружанах ужо абслугоўваюць сваіх пакупнікоў і даказваюць. Спажывецкая кааперацыя не ўчарашні дзень, а сучасная добразладжаная сістэма гандлю, накіраваная на якаснае абслугоўванне пакупнікоў. Конечно же, нам не так просто сделать революцию во всех наших торговых точках, так как только в Брестской области их 1850, почти 2000 торговых точек. Есть магазины такой шаговой доступности, которые обслуживают 50 человек в сельской местности. Есть более крупные торговые точки. Но вместе с тем, что в каждой из в этой торговой точке мы что-то менять будем и меняем. И меняем к лучшему. Мария Кобец, Людмила Салдина, Александр Дьяченко, областные новины, Пинск.